Вёска Корнаць, можна сказаць, схавалася сярод прыгожых лясных краявідаў. І якія ж багатыя тут лясныя мясціны на грыбы, на ягады, на лекавыя травы, на разнастайных лясных жыхароў. Ды бадай самае далёкае ад райцэнтра ў Свіслацкім раёне. А жывуць тут людзі, якія з даўніх часоў зберагаюць свае карані, сваю спадчыну. Праўда, засталіся ўспаміны аб тых часах, калі Корнаць была далёка вядома за межамі раёна. Саўгас Корнаць быў адзінай гаспадаркай, дзе нарыхтоўвалі ў вялікіх маштабах сена на балотах і нават выраблялі вітамінную травяную муку. Але час ляціць, застаюцца ўспаміны і традыцыі, якія захоўваюцца зараз ужо ў аграгарадку. І вось, дзякуючы таму, што ў мясцовай школе намаганнямі вучняў і настаўнікаў жыхароў змястоўна працуе унікальны этнаграфічна-краязнаўчы музей ручніка і з'явілася свята, якое, падаецца, будзе мець працяг. Свята ручніка. На яго гасцінна запрасіў мясцовых жыхароў і гасцей Корнацкі сельскі філіял-клуб у сонечную чэрвеньскую нядзельку. Клубная установа сустрэла нас квяцістымі ручнікамі, прыгожымі, сакавітымі працамі мясцовых майстрых, стракатасцю колераў і нават пахаў. Рамонкі, ружы, васількі, бэз здзіўлялі сваім хараством і яркімі, прыемнымі колерамі. Свае працы дэманстравалі корнацкія майстрыхі Тацяна Канстанціновна Трахімік і Алена Мікалаевна Нехайчук. Гэта было так даспадобы і так хвалююча. Прыгажосць, такая прыгажосць для вачэй, для сэрца, для душы. Ведаеце, я вельмі пашкадавала, што ніколі не была ў музеі ручніка ў Корнадзе, але, разглядваючы выставы ручнікоў, паясоў, адзення, прадметаў побыту, уявіла, якую цікавую і плённую працу праводзіць сёння музей. А яго узначальвае крэатыўны і таленавіты педагог Вольга Александровна Лысевіч. Музей быў створаны у 2006 годзе і якраз такі напярэдадні свята ручніка атрымаў шаноўнае званне народны. Сардэчнае віншаванне ўсім жыхарам вёскі, якія неабыякавыя да гэтай патрэбнай справы захавання нашай спадчыны. А людзі спяшаліся і спяшаліся на свята, і вось ужо поўная зала. І мы заглянем і даведаемся шмат цікавага аб традыцыі выкарыстання ручнікоў. Паважаныя жыхары і госці аграгарадка Корнаць. Мы рады бачыць вас на свяце, а называецца яно «Свята ручніка». Мы просім адкрыць наше свята старшыню Новодворскага сельскага выканаўчага камітэта Якуту Ірыну Станіславовну. В нашыя дні ручнікі можна сустрэць у музейных залах, на выстаўках, фестывалей народнай творчасці, дзе ўсе зацікаўленыя могуць прадэманстраваць свае работы і пазнаёміцца з творчасцю іншых майстроў. А ў некаторых дамах і дагэтуль захоўваюцца ручнікі, якія з'яўляюцца неад'емнай часткай нашай гісторыі і культуры. Нам хацелася бы сёння павіншаваць вучняў і настаўнікаў Корнацкай базавай школы. Дзякуючы клапатлівай працы Вольгі Александровны, музей ручніка 20 чэрвеня атрымаў званне народнай.
затканы наш ручник, наш белорусский узор, васильком, пролеской вышиваны, хвалями блакитными озер. День добрый, поважанные сябры, щиро вітаю вас у нашій музейній просторі. У гості вас запрошує музей ручника, який почав працювати у Корнацькій базовій школі Свіславського району з 2007 года. Зараз його фонди налічують 726 експонатів, що ілюструють різні боки життя народу початку 20-го століття. У чим же унікальність нашого музея, спитаєте ви? І правильно задайте питання. Почнем с того, что подобных музеев у Республики Беларусь одинки. Навученцы и педагоги нашей установы усіми силами стараются заховать культурную спадщину нашего региона. Музей рушника – это не только место проведения вольного часу, але и туристичный комплекс, место науковых доследований. Експозиція «Рушник. Дорога чистіні» зміщає значну колекцію рушників. Особливу цікавість виявляють рушники початку 20-го століття. Кожен оздоблений неповторною, колоритною, уластивою даній місцевості вишивкою. Разностайність просто здивляє. Вилучаються своєю білізною витиральники, прихожостю оздоблення весільне, символичністю обереги, стиплостю поховальне. Великая кількість предметів домашнього побуту, виробів місцевих ремесників. Прошу звернуть вашу увагу на експозицію «Білоруська хатка», яка оформлена у вигляді селянської хати початку 20-го століття. Окиньте її очима. Довідатися, якою обратку носили селяне нашей вёски, якая связь поміж оденням і рушниками, що такое скидочка і намітка. Шмат таємниць заховує наш музей і розкриє їх тим, хто з добрим помислом сюди завітає. Експозиція «Білоруська лялька» запрошує окунутися у світ старинних ляльок Свіславщини. Не тих, якими гуляють сучасні діти, а ляльок з бабулиного куферка, тільки зроблені вони руками навченців установи. У вас екскурсантів представлені ляльки обрядові, обереги, для забав, для гульні. Це предмет, про який пойде зараз розмова, вельми часто клали на ручник. А бывало и такое, что этим предметом рушники заменялись, особливо уже с венчания молодых. Пропоную звернуть вашу увагу на експозицію ткані пояси. Притягують увагу вироби, які виконані в переборній техніці і традиційній гамі, захованням виразної графічності малюнка. Познайомившись з експозиціями музея, зрозумієш, що справжній ручник – це не просто кавалочок тканини, яким витирають твар і руки. У музеї знаходиться шмат виробів, які з'являються неот'ємною часткою життя білоруса і зв'язані з ручником. Музей ручника – це місце, куди хочеться вертатися знову і знову, і кожен раз знаходити для себе щось нове. У нас є можливість опинутися у чарівний світ старинних і сучасних рушників, познайомитися з живими експонатами, прийняти уділ у дотикальних екскурсіях, майстер-класах, набити за зовсім символічну плату сувеніри ручної роботи. Упригожували червоний кут хати і образи, десятки вишитих рушників рихтовали до весілля. Старожитного білоруса все життя супроводжали різні символічні речі, ікони, одіння, предмети побуту і, звісно ж, рушники. Сцвярджаюць, што самы стары рушнік на Беларусі датуецца сярэдзіне 3-го тысячагоддзя да нашай эры. Тэхналогія вытворчасці рушнікоў была вельмі цяжкай. Ніткі для ткацтва выраблялі з льну. Перш-наперш лён трэба было сабраць, потым вымачыць, высушыць, а потым ужо вырабляць ніткі.
вышитым добром гостинно отчиняем. Скільки тут пригожих речей створених з любов'ю, з надією марні про будучиню. Фіолінки, білі обрузки, багато оздоблені вишивкою, коронками, святоші. Його застилали, коли у дом приходили гості. Маленькая беленькая кошулька, у таких крестили немовля, а потім старанно заховували для наступного, казали, каб дети сябровали. Пригожая белая салфетка. Одна. Другая. Третя. Усі речі вишиті мудрігелістими узорами. Але розмова сьогодні буде про інші вироби, про сапраўдні мастацькие твори, пригожие і неповторні. Ми сьогодні хочемо не тільки розказати, але ще й представити вашій увазі оборону проєкта. По ручнику, что с родной хаты, мы познаем маленькую родиму. Ручничок – это белая дива, на тончайшей студии лядо. Это года, удалой молодица, яе марыша та не лёд. Белорусы с давних часов обагаўлялі рушник и верили, что это допомагае им у штодзённым жыцці. У час работы над проектом были не только собраны материалы, успомины старожилов земляков, вывучены литературные крыніцы, але и разгледжаны 163 ручника з музея ручника Корнацкой базовой школы. Было вызначено, что для большасці ручников Панямоння характерна стрыманая колеровая гамма. Пераважаюць белые и белошерые тканины, чаргаванне адбеленых и неадбеленых ниток, что стварае серабрыста-белошерый малюнак. Нами було визначено, що матеріал для створення рушників у початку 20-го століття був льон. Калі разглядаліся віды аздаблення ручнікоў, то была зроблена выснова, што першапачаткова вырабы упрыгожваліся ў тэхніцы набор. Узор атрымліваўся з абодвух бакоў і нагадваў сабой двухбаковае ткацтва. Больш позняя з'ява – вышыўка крыжыкам, а ў другой палове 20-го стагоддзя ручнікі сталі упрыгожвацца паліхроннай вышыўкай гладдзю. Концы рушников упрыгоживались коронками. У льняных самотканых рушниках коронки ввязывались крючком. Можно было убачить на их выявы птушек, певня у людей. Коронки ввязывались особно и пришивались до рушника. Вельмі цікавай формай работы у перыяд рэалізацыі праекта з'яўляўся так званы міні-праект «Музей аднаго дня». У выніку такога мерапрыемства у цэнтры экспазіцыі «Ручнік дарога чысціні» з'явіўся унікальны выраб, якому больш за 100 гадоў. Цікавасць гэтага прадмета абумоўлена не толькі яго дэкорам, але і цеснымі сувязямі з абрадамі беларускага народа. Падаравала яго ў музей Людмила Сергеевна Карцялёва. Нами сабраны звесткі аб асаблівасцях выкарыстання ручнікоў у абрадах. На аснове атрыманага матэрыялу выкананы сучасныя святочныя ручнікі. Распрацавана экскурсія, ручнік, атрыбут свята беларусаў, урывак з якой прапануем вашай увазе. Церковный год починається з 1 вересня, тому і адлік свята стартує менавіта з гэтай даты. Ось я всипала древа, жовтим пригожим листком. Осінь собрала посіви з поля погодним дядьком. Свято-багач примерковано у народном календаре до заканчения збору урожаю. У лубок збиралася ж усі вёски по жмені, уставлялася і запалилася свечка, яка символизувала сонце. Пасля лубок, запаянный свечкой, приложенный рушником, обносили по всей вёсцы. Для того, чтобы все члены семьи были здоровыми. На багач старейшая господиня брала вышитый рушник, який був над ікони Богородиці, і розвішувала його над увоходними дверима. У тиши хрустальной зимы, у болотных холодных, урочисто сустракаем водохреща Господні. Обряди, традиції з використанням рушника через студені проходять по всіх православних домах, де люди вірять у Бога. А раніше 19 століття існує традиція купання в балонці, яку вирізали у формі крижа. Сам же криж стояв побач. З часом його окружили діалогами чи бойовими калінками, декорировали ярким рушником. У дальнейшем
Гэты ручнік выкарыстоўваўся для лячэння розных хвароб, мог зажыўляць розныя раны. Христос воскрес! У дворы загучить подгольно пярот пробит сонце іскрить. Такі рушнік гаспадиня обов'язково повинна зробити сама. Виконувати його потрібно з натуральних тканин. Працю необхідно починати четвер, день перед відкритим, постить, працювати тільки у доброму настрої і наповняти позитивною енергією свій вироб. А саме головне, такий рушник несе святочний сенс радості воскрешення. Тому на ним обов'язково повинні бути вишиті літери «Христос воскрес», а на малюнку ілюстрований великодний куліш, свічка і яйки. А колорит який, глядите, червоний кров Христа, а чорний то земелька наша, правдивий сенс буття. А разом кольори створюють малюнок Воскрешення Христа. А для тела весна к небо краю, белым пухом великому святу. Намалюю зеленому маю, приберу на сьому хату. Були часи, наші прабабулі, будучи молодими дівчатами, на сьому з піснями ходили в лес і завивали молодые березки поміж собою рушниками, как отрималися упригожені воротці. Лічилося, хто пройде прозив, буде багатим, здоровим і щасливим увесь год на наступної сьомки. А так само і своє предмета, що коли походить на сьомку ногами по землі, а потім стать на святочний рушник, то ноги болеть ніколи не будуть. От клопоту нелегкого стомилась зима. Спала не господиня, проводит со двора. Коловорот у природе идет своей чаргой, и масленица славная разлилась рогой. Увага! Я буду рассказывать вам про ту речика, сховану в нашем кухне, а вам необходимо її отгадать. Чим оторвали гості на масленицю у знак удячності за гостинність господарів дома? Рушником-блинником. А еще, ці ведаете вы, что с давних часов и по этот день хлеб и рушник идут в пары. Наши предки потребовали, как хлеб ніколи не лежал на голом непокрытым рушником столе. Рушником накрывали хлеб, держу замешанным тестом для блинов на масле. Безмежным будет счастье и без нуды увесь год, коли такие святые шануя наш народ. Ведайте, рушник живе. Пам'ятайте, люди, рушник хоче жить. Няхай спрадвечнае застаецца вечным. На нашым свяце нельга абысціся без хорнацкіх масцярыц па вышыўцы рушнікоў. Лысевіч Ольга працуе ў накірунку беларускай народнай вышыўкі, нацыянальнага строю, адраджае і выкладае старадаўнія тэхнікі беларускай народнай вышыўкі. Калі ласка, Ольга Александровна. Дзень добры, слаўныя сябры, усіх з добром вітаю і куфар з вышытым добром гасцінна адчыняю. А ў куфры скарбы тайнікі, тут розныя карункі, абрусы ёсць, полавічкі, да свята падарункі. Але не іх сягоння я з куфэрачка дастану, а шчасцю пра другое я казаць вам зараз стану. Прадстаўце, 100 гадоў таму дзяўчыну маладую, яна не за камп'ютарам сядзіць, яна над вырабам калдуе, удзе завее за акном, удзе без адпачынку, аля акна. Над рушнічком схілілася дзяўчынка, дзе адшукала той узор, руплівая дзяўчына. Сабе уявіце лета, бор, далёкія сцяжыны. Зашифраваны той узор раскажа нам пра лёс
Майстерство у ім дзявочих рук, у ім свет і пригажосць. А зараз, дзякуючы ёй, мы скарб весь гэты маем і 7 чароўных ручнічкоў увазе вашай прадстаўляю. Ручнічок – гэта белае дзіва, найтанчэйшы скудзелі лянок. Гэта гонар далой маладзіцы, яе мары, жаданні і лёс. Для выцірання твару, пасля мыцця спякоту, бялюткі выціральнік у руках пасля работы. Ён пахне жытам, хлебам, вясёлкаю ён зяе і сонечным праменнем душу абагравае. А колькі іх патрэбна, каб пот той выціраць? Не менш за 10 мусіць, каб кожны дзень мяняць. А часу брудны трошкі, бо ў полі ён бываў, трапкач ён называўся, ён ежу зберагаў. У ім дажджу крупінкі і ветрыку павеў. Пах той лясной хваінкі адчуеш і цяпер. Не раз жанчына ў поле збанок у ім нясла, хавала дзесьці ў голлі, ад звера берагла. А ён гатовы сёння сім верненька служыць, але няма патрэбы, таму ён тут ляжыць. Ёсць дзіўнае павер'е, не меней, чым нявесце маладой гадоў. Пасаг сабе дзяўчына рыхтавала загадзя. Тут падарункі свату і родным жаніхам, а я з куфэрка зараз падножнік дастаю. Такі рушнік вясельны на пол я засцялю. На ім дзяўчына з хлопцам стаялі ў царкве, кляліся ў каханні, у вечным харастве. Вось птушачкі святыя галоўкі нахілілі і ў сэрцы маладых каханне запалілі. Ця святая, і кут чырвоны ў хаце вясёлкаю зазяе. Нішто так не прывабіць, не дасць так хараство. Рушнік, з ім светла ў хаце, у ім праўда і жыццё. А той, што на іконе, набожнікам завуць. На ім, як на далоні, выявы ўсе ўстаюць. А каларыт які, глядзіце, чырвоны, кроў Хрыста, а чорны, то зямелька наша, праўдзівы сэнс быцця. Няшчасцяў і бяды жанчыны ўсёй вёскі рушнік рабіць ішлі. За ночку быў сатканы магічны той рушнік, чысцюткі абыдзённік. У ім дух святы, зямны, і людзі з вераю цуда вакол сяла ішлі. У руках рушнік трымалі, збаўленне ў ім знайшлі. Рушнік я дастаю. Той, на якім у магілу опускалі труну. Без фарбаў і без красак кусок той палатна. Замоўкла жыцця казка, без колераў яна. Зложаны дзве столкі, весь вузенькі, і ў прыгожаны канцы, а захапленне вызывае колькі. Намітка, галаўны убор, у дома ён жанчынай тканы, дапоўніць ёй святочны строй, заменай хустцы стане, і расцвіце усмешкай твар, напружаны ад працы, а агонь узнікне ў вачах. Вось прыгажосць жанчыны маці. Рушнік адлюстроўвае гісторыю народа, яго дух, творчыя памкненні і мастацкае светаўспрыманне. Гэта найкаштоўнейшы здабытак беларускай культуры і мастацтва.
загадковыми знаками орнаменту, магічнай абрадавай сілай і хвалюючай вобразнай мовай мастацтва, ручнік прадаўжае прымаць удзел у нястомным дыалогу культуры, мінуўшчыны. Сімволіка абрадавага дзеяння даволі празрыстая. У сям'і з'явіўся яшчэ адзін род, і яго тут жа прывязвалі да таго сакральнага месца, за якім па некалькі разоў за дзень збіралася ўся сям'я. Менавіта таму, перад тым, як благаславіць дачку на шлюб, бацька тройчы абводзіў яе вакол стала, апаясаўшы спецыяльным рушніком. Рушнікамі перавязвалі пары хростных бацькоў, жаніха і нявесты, якія выконвалі пачесныя абавязкі сватоў. З хлебам соллю, якая была на рушніку, праводзілі і сустракалі маладых на парозе хаты. Рушнік, на якім маладыя стаялі ў храме ў час вянчання, надзяляўся самым высокім абрадавым статутам. Яго захоўвалі ўсё жыццё, як залог шчаслівага сямейнага жыцця. Даволі цікавы абрад, які праводзілі ў некаторых рэгіёнах Беларусі і сёння. Пасля таго, як падзялілі каравай, маці маладога рассцілала рушнік, на якім маладыя стаялі ў храме. На свяце шчырымі апладысментамі, добрымі падарункамі і вясёлымі песнямі ушанавалі вясельных юбіляраў, якія колісь пачыналі сваё сумеснае жыццё, стаўшы ў пары на ручнік. 25 гадоў сямейнага жыцця ва Владзіміра Владзіміровича і Вольгі Александровны Лысевіч, 30 гадоў за плячыма у Сергея Пятровича і Святланы Алексеевны Лічык, 40 гадоў рука аб руку прайшлі разам Станіслав Генрихович і Яніна Антоновна Болваны, Алексей Васильевич і Тацяна Михайловна Зданович, а вось і юбіляры, якія пражылі 50 шчаслівых гадоў, дзе і гора, і радасць заўсёды былі раздзелены напалавіну. Константин Константинович і Елизавета Семеновна Пілюк, Александр Александрович і Полина Иосифовна Жалоба. 55 сумеснага жыцця у Анатолія Адамовича і Тамары Івановны Аўдашкаў. Горка, як кажуць. Залу напоўнілі гучныя апладысменты, цудоўная музыка і, канешне, добры настрой. І песні прыгожыя, мілагучныя, такія зразумелыя. Як пісаў наш беларускі паэт Пімен Панченка, нашы песні дышуць праўдай, вернасцю, нашы песні пахнуць жытам, верасам, і не заглушыць іх чысты звон. Свята атрымалася шчымлівым, шчырым і прыгожым, дзякуючы сумесным намаганням вучняў і настаўнікаў мясцовай школы і культработнікаў, старшыні Навадворскага сельскага савета Ірыны Станіслаўны Якута і, канешне, неабыякавых жыхароў, такіх актыўных, сардэчных і таленавітых. А ручнік няхай заўсёды будзе на пачэсным месцы ў нашых хатах, і няхай гэтыя цудоўныя традыцыі перадаюцца з пакалення ў пакаленне. А чаму? Лепш, як дзеці, ніхто не дасць адказ. Каб нашчадкі маглі з гонарам сказаць: Я беларус, у меня богатая культурная спадщина, я ее ведаю,
ганаруся ёю, шаную і заховую яе. На гэтым я развітваюся з вами, шаноўныя сябры. Спадзяюся, што і вы атрымалі асалоду ад гэтага цудоўнага свята. Дзякую вам за лайки і каментарыі. Падпісвайцеся на канал, дзяліцесь відэа з сябрамі. З любоўю да вас, Марыя Самалевіч. Вышивала мама, как имени благословить у свет. И колер не так певно подбирала, як цвет волошек, як лунный свет. На им веселка ясная искриста, на им барвина крайне ясны. И мамина молитва промениста, что до небес узносили в сны. Рушник вышиваний, як долі дорожка, тут ветки чаровной матулі усмешка. Рушник вышиваний, як долі стяжина, тут родной местины, моя тут країна, тут родной местины, моя тут країна. Рушник святуший, хай дорогу свету, заденемся морожкой для меня. Теперь же моя доленька расцвівша, шукає своє щастя і п'є. Рушник вишиваний, як